Імя гэтага выдатнага пісьменніка, філосафа і прапаведніка было добра вядомае не толькі вялікім княстве літоўскім, але і ў краінах Еўропы. Дзякуючы таленту і выдатнаму валоданню як сучаснымі, так і класічнымі мовамі, ягоныя творы заўжды выклікалі да сябе вялікую ўвагу суайчыннікаў. Неабходна, каб спрэчныя пытанні маглі свабодна абмяркоўваць вучоныя і невукі, настаўнікі і вучні, святары і парафіяне, багатыя і бедныя. Дзе гэтыя свабоды няма, там няма свабоды навогул. Гэтыя словы, напэўна, найпаўней раскрывалі сутнасць пісьменніка-багаслова Сымона Буднага. Пасля вучобы ў Кракаўскім універсітэце ён вяртаецца ў Вільню, дзе пачынае выкладаць асновы вучэння Кальвіна. З гэтай працы і нараджаецца ягоная першая кніга на старабеларускай мове «Катэхізіс». Яна пабачыла свет 10 чэрвеня 1562 года у нясвіжскай друкарні Мікалая Радзівіла Чорнага. Ініцыятарам стварэння якой быў сам Сымон Будны. «Катэхізіс» Сымона Буднага і кніга пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам былі першымі беларускамоўнымі выданнямі, якія пабачылі свет на сучасным абшары нашай краіны. Безумоўна, Будны быў прадаўжальнікам справы Францішка Скарыны. Ён, бясспрэчна, ведаў і арыентаваўся на дзейнасць Скарыны і ў Празе, і ў Вільні. Як Будны, так і Скарына належалі да тагачаснай еўрапейскай інтэлектуальнай эліты. Як і дзейнасць Скарыны, а дзейнасць Буднага выклікала рэзкую рэакцыю клерыкальных верхоў розных канфесіяў. Катэхізіс – хрысціянскі даведнік, што ўяўляе сабой пытанні і адказы на рэлігійныя тэмы. Прапаведуючы ў Клецку, Сымон Будны выступаў як гуманіст і прыхільнік духоўнага разнявольвання чалавека. Перакананы пратэстант, ён выклікаў нянавісць каталіцкіх святароў. Сымон Будны – вялікі чалавек, адзін з найбольш адукаваных людзей свайго часу не толькі ў Вялікім княстве Літоўскім, у Рэчы Паспалітай, але ў Еўропе. Шчаслівы чалавек, таму што меў магчымасць свабодна выказваць свае погляды. І ў нас, менавіта ў нашай краіне, у Еўропе бы яго за гэта спалілі. Мы ведаем, што ў нас на яго малявалі карыкатуры езуіты. Яго адзіны партрэт вядомы з карыкатуры, такі лысы, паліцца ў пекле. За наступныя 10 гадоў Сымон Будны стварае яшчэ шэраг твораў на рэлігійныя тэмы. Гэта апраўданне грэшнага чалавека перад Богам, аб галоўных артыкулах хрысціянскай веры, аб свецкай уладзе ды і іншае. Пасля расколу рэфармацыйнай плыні ў Вялікім княстве Літоўскім Сымон Будны схіляецца да арыянства. Па запрашэнні магната Яна Кішкі пісьменнік пераязджае ў мястэчка Лоск, што з'яўляецца цэнтрам новага вучэння ў Вялікім княстве Літоўскім. Арыянства альбо антытрынітарызм – радыкальнае адгалінаванне пратэстантызму, распрацаваная італьянскімі гуманістамі. Ставіла пад сумнеў дагмат Святой Троіцы і прызнавала толькі чалавечую сутнасць Ісуса Хрыста. Ён таксама быў чалавекам ідэі, чалавекам маралі, чалавекам справядлівым, таму што рабіў так, як лічыў справядлівым. Вот яму не спадабалася памяркоўнасць кальвінізму, і ён стаў арыянінам.
адмаўляў боскае паходжанне Хрыста. Гэтага аднаго дастаткова было, каб в Іспаніі яго спалілі на працягу літаральна некалькі тыдняў, асудзілі праз святую інквізіцыю, спалілі на стосе. У нас ён друкаваў кніжкі, мог выступаць свабодна. Менавіта ў лоскай друкарні ў 1574 годзе выходзіць галоўная праца жыцця Сымона Буднага «Пераклад новага запавету». Гэта была грандыёзная тэксталагічная праца. Будны выкарыстаў амаль усе даступныя ў той час крыніцы, ад класічных лацінскіх да грэцкіх рукапісаў да працаў славянскіх тэолагаў. І вынік уражваў. У адрозненні ад радзівілаўскай Бібліі у новым варыянце прысутнічалі прадмовы, заўвагі і каментарыі самого Буднага. У іх ён імкнуўся ўпершыню сусветнай літаратуры паглядзець на новы запавет крытычна з пункту гледжання рацыяналізму. На той час гэта былі вельмі радыкальныя погляды. Ці трэба казаць, што розглас пра такі пераклад святога пісання разышоўся далёка за межы нашага гаспадарства. А сам Будны за сваё вольнадумства быў адлучаны ад царквы. А ў памяці нашчадкаў Сымон Будны назаўжды застаўся чалавекам, галоўнай каштоўнасцю для якога была свабода. Ідэя настолькі блізкая светаўспрыманню 21 стагоддзя, наколькі непрымальная ў сярэднявеччы. Зямное кола Сымона Буднага завяршылася ў 1593 годзе. Здарылася гэта ў мястэчку Вішнева на Валожаншчыне. Як мы ведаем, помнік Сымону Буднаму ёсць у Нясвіжы. Але мне здаецца, што ягоная памяць павінна быць мемарыялізаваная і ў мястэчку Вішнева, якое прыцягвае ўсё больш і больш турыстаў. І я лічу, што ён павінны ўвайці ў нашу міфалогію больш трывала. Толькі мімаходам яго вучаць у школе, а ён павінны быць там адной з цэнтральных фігураў. Калі сляпы сляпога водзіць, абодва ў яму упадуць. Чуеш, браце, любы мой, упадзе ў яму кожны, хто сляпому вадзіць сябе дазваляе. Дык чаму ж не бяжым ад такіх сляпцоў?